Прапаганда лепіць Александру Лукашенку вобраз чалавека з народа, які б'е дровы, косіць траву і сёрбае суп проста ў полі разам з камбайнерамі. Той жа сціпласці ён патрабуе як ад беларусаў, так і ад сваіх падначаленых. Лукашенко крытыкуе моду на сучасныя брэнды, а яго закон да апошняга часу забараняў чыноўнікам купляць іншыя аўто, акрамя айчынных джылі. Але ж на чым ездзіць і лятае сам Лукашенко? З чаго ён пачынаў у 90-е і як за 30 гадоў разросся яго аўтапарк? Колькі каштуюць яго машыны і адкуль яны ўзяліся? У нашым відэа мы адкажам на гэтыя пытанні, а таксама зірнем вышэй. На борт нумар 1 ды іншыя самалёты, якімі карыстаецца галоўная сям'я Беларусі. Не паспеў Александр Лукашенко стаць першым прэзідэнтам Беларусі летам 1994 года, як адразу перасеў у VIP-аўто. Калі на тэледэбаты і на ўчастак для галасавання ён яшчэ прыязджаў на белых «Жигулях», то на зацвярджэнне вынікаў выбараў больш не дырэктара Саўгаса Гарадзец прывезлі ўжо на бліскучай чорнай чайцы. Гэтае аўто перайшло да кіраўніка Беларусі ў спадчыну ад савецкіх папярэднікаў. Чайку выраблялі адмыслова для найвышэйшай наменклатуры – партыйных і вайсковых кіраўнікоў, а таксама міністраў саюзных рэспублік. За гэта падобныя машыны называлі членавозамі. Усяго з 1977 па 88 год было выпушчана 1114 экземпляраў. А так мала, таму што кожная чайка збіралася ўручную. Аднак на членавозе Лукашенко праездзіў нядоўга. Ужо ў лютым 95-га кіраўнік Беларусі сустракаў у Мінску Барыса Ельцына на культавым 600-м «Мерседесе». Прычынай адмовы ад чайкі можа быць яе слабая бяспека. Машына была банальна не браніраванай. А вось Мерседес V140, які ў народзе празвалі 600-м дзякуючы папулярнай версіі мадэлі, стаў сапраўдным анёлам-захавальнікам для многіх палітыкаў, бізнесоўцаў і крымінальных аўтарытэтаў 90-х. Аўто вытрымлівала абстрэл з аўтамата Калашнікава і снайперскіх вінтовак, а таксама выбух пад днішчам эквівалентам да 4 кілаграмаў тротылу. У прыватнасці 600-е Мерседес выратоўвалі жыцці прэзідэнта Грузіі Эдуарда Шаварнадзе ды расійскага алігарха Барыса Беразоўскага, які, дарэчы, некаторы час блізка сябраваў з Лукашэнкам. Кіраўніку Беларусі падобна так спадабаўся яго Мерседес, што праз некаторы час у яго з'явіўся такі ж самы, толькі ў кузаве лімузін. На 6-метровым аўто Александр Лукашенко прыязджаў на розныя афіцыйныя мерапрыемствы кшталту вайсковых парадаў. На площадь у мемориального комплекса «Минск. Город-герой» въезжает кортеж президента Республики Беларусь. Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко. Гісторыю з'яўлення нямецкіх іншамарак у картэжы Лукашэнкі расказваў першы кіраўнік спраў прэзідэнта Іван Цецянькоў. Па яго словах, адны машыны даставаліся Лукашэнку ад расіянаў, якія праз нейкія прычыны ад іх адмаўляліся, а некаторыя траплялі ў галоўны аўтапарк Беларусі проста бясплатна праз канфіскат. За нейкія правіны іх забіралі ў гаспадароў на рахунак дзяржаўнай маёмасці. Прычым варта адзначыць, што ва ўсіх бацькамабіляў былі нестандартныя нумары, альбо ў выглядзе дзяржаўнага сцяга, альбо з лічбамі 001. У нулявых самым любімым аўто Александра Лукашэнкі ізноў стаў Мерседес. Але на гэты раз прадстаўнік С-класа ў кузаве В220. На ім Лукашенко ездзіў у палі, а таксама на заводы і суботнікі, а ў 2009 годзе кіраўнік Беларусі здзейсніў на гэтай машыне замежны візіт у суседнюю Вільню. Прычым аўто аднолькавай мадэлі у Лукашэнкі падобна было некалькі, і адно з іх, якім ён карыстаўся ў Расіі, у 2019 годзе спрабавалі прадаць праз сайт бясплатных аб'яў. Яго апошні уладальнік, які жыў ва Ўладзікаўказе, прасіў каля 108 000 даляраў. Мерседес быў набыты ў 2003 годзе, і Лукашенко карыстаўся машынай да верасня 2005-га. Пасля гэтага яго ставілі на ўлік у Маскоўскай вобласці, Дагестане і Паўночнай Асетіі. Ці ўдалося збыць машыну і што з ёй цяпер, невядома.
На мяжы дзесяцігоддзяў Лукашенко пачаў дазваляць сабе эксперыменты з аўтамабілямі. У яго парку з'явіўся культавы Мерседес Гелендваген, прычым нетыповага для палітыкаў срэбранага колеру. Гэтая мадэль нямецкага канцэрну спачатку стваралася як вайсковы джып павышанай магутнасці і праходнасці, аднак у выніку стала сімвалам брутальнасці і раскошы. На геліку другога пакалення ўсё з тым жа нумарам 001 Лукашенко прыязджаў у 2008 годзе ў Белавежскую пушчу. Ну, готовься. Потому что надо солидно это сделать. Ну и посмотреть надо, вот какие изюминки есть, но их надо расширить, особенно здесь. Для паездак па краіне ён таксама выкарыстоўваў мінівэн Mercedes Viana. На гэтым аўто, якое звонку выглядае не вельмі прадстаўніча, Лукашенко ездзіў у Кобрын, Баранавічы, Гродна, Слуцк і Астравец. А вось для візітаў на радзіму у кіраўніка Беларусі быў яшчэ адзін пазадарожнік любімай нямецкай маркі. Гэты Mercedes GL-класа трапляў у сюжэты пра візіты на Магілёўшчыну з 2012 па 2015 год. Па Мінску жа Лукашенко ездзіў на мадэлі Pullman V221. Менавіта на такім аўто ён прыехаў на інаўгурацыю ў студзені 2011 года, а таксама асабіста тэсціраваў другую кальцавую дарогу пад Мінскам. Тады ўсе звярнулі ўвагу, што Лукашенко за рулём ніколі не прышпільваецца, але за гэта, вядома, ніхто яго не збіраўся штрафаваць. Аднак у той час, як Лукашенко фанацеў ад Мерседеса, іншых ён крытыкаваў за любоў да дарагіх машын. Гэта, на яго думку, перашкаджала падняць заробкі да заветных по 500. Разговоры о том, что чего-то там не хватает, это беспочвенные разговоры. Тогда встает вопрос, почему сегодня руководители, специалисты, менеджеры и прочее в частных предприятиях почти все на Мерседесах разъезжают. Что денег нет у фирмы, чтобы заплатить нормальную зарплату людям? Есть. Пусть продают Мерседесы и платят людям заработную плату. Па супадзенні гэтая цытата прыпала на перыяд, калі Лукашенко шарагаваў Мерседесы з машынамі іншага нямецкага вытворцы. На рэстайлінгавай Audi A8 Лукашенко часта ездзіў за рулём сам. Так, 1 мая 2010 года ён наведаў з 5гадовым сынам Мікалаем першамайскія гулянні ў мінскім парку Горкага, а пасля з'ехаў у суправаджэнні машынаховы. Такая машына, як у Лукашэнкі, выпускалася з 2007 па 2010 год. Audi мела падоўжаную мадыфікацыю і наймацнейшы рухавік у лінейцы – 450 конскіх сілаў. Ну і, вядома ж, была абсталяваная браніраваным кузавам. На ёй жа Лукашенко ў снежні 2011 года прыехаў на навагодні ранішнік да Мікалая. І зноў ён быў за рулём, што асабліва падкрэслівалася прапагандай. Эта поездка главы государства не предполагала ни кортежа, ни сопровождения министров. Младший сын Александра Лукашенко учится в 1 Б-классе обычной школы. Модель так полюбілася Лукашенку, што ён хутка перасеў на Audi A8 наступнага, трэцяга пакалення. Упершыню гэта аўто засвяцілася ў 2012 годзе, калі у кіраўніка Беларусі гасцяваў казахскі калега Нурсултан Назарбаев, а праз 3 гады за рулём гэтай жа Audi Лукашенко прыехаў на суботнік. Быў у яго аўтапарку і пазадарожнік гэтай маркі. На Audi Q7 з чырвона-зялёнымі нумарамі ён прыязджаў на Пасху ў горад Барань на Аршаншчыне. Кошт большасці машын Лукашэнкі, пра якія мы расказалі, нават у найлепшай камплектацыі рэдка перавышаў $100 000, але ж на афіцыйныя мерапрыемствы кіраўніка Беларусі возяць на шыкоўных і дарагіх аўто. А каб апраўдаць іх кошт, Лукашенко расказвае, што яны насамрэч з'яўляюцца падарункамі. Так, у 2012-м падчас прэс-канферэнцыі ён пахваліўся, што на дзень народзінаў яму падарылі Майбах. Але ж пасля адразу пачаў апраўдвацца. Ну, откровенно говоря, мне на день рождения один российский человек подарил какую же там машину? Майбах. Это тот же Мерседес, но его закрыли производство. Ну, то есть уже в тот же год и закрыли. И стоит в гараже машина. Стоит в гараже, я отдал государству, в гараж государственный, она должна обслуживать президента. И вот неделю назад, я уже из своей истории расскажу, я говорю, слушай, а где эта машина? Там дверь как-то была перекошена, ее ремонтировали, сделали. Та же фирма сделала. А водитель говорит, ну, знаете, Александр, вот на коммунарку поедем, я не стал ее брать. Даже водитель понимает, что нельзя президента везти на этой редкой машине. Я говорю, какая же она тут хорошая машина, если уже ее производство закрыли? Он говорит, ну, народ-то это не знает.
Заставалася загадкай як дакладная камплектацыя нямецкага аўто, так і персона таго загадкавага расіяніна, які зрабіў прэзент коштам звыш 300 тысяч даляраў. Падобна, што гэтым чалавекам быў Міхаіл Гуцэрыеў. Прынамсі, менавіта на сустрэчу з ім Лукашенка прыязджаў на гэтым майбаху мадэлі 62. Хабарам ён люксавае аўто дакладна не лічыў, хаця закон забараняў яму прымаць такія дарагія падарункі. Хоць спачатку Лукашенку ездзіць на такіх машынах здавалася нясціплым, у працэсе ён ацаніў камфорт элітнай маркі, і ў яго калекцыі з'явіліся яе новыя прадстаўнікі. Яшчэ адзін майбах 62 па звестках расследавальнікаў кіраўніку Беларусі падарыў тытунёвы кароль Алексей Алексін. На такім Лукашенка ў разгар пандэміі прыязджаў прымаць вайсковы парад у 2020 годзе. А вось самым дарагім бацькамабілем з'яўляецца лімузін Mercedes Maybach C600 Pullman Guard. Гэтае аўто абсталяванае 6-літровым рухавіком, а таксама бронекапсулай, міні-барам і крэсламі з функцыяй масажу. Як пісалі журналісты, на момант з'яўлення ў Лукашэнкі настолькі ж абароненай машыны не было нават у Пуціна. Каштаваў такі лімузін больш за $1,5 мільёна даляраў, і, як сцвярджалася ў расследаванні Байпола, супер Майбах падарыла Лукашэнку Айжан Каненбаева, нявестка экс-прэзідэнта Кыргызстана Курманбека Бакіева. У 2010 годзе пасля рэвалюцыі звяржэння той уцёк у Беларусь, а люксавае аўто падобна стала падзякай за гасціннасць. Апошні раз гэты майбах Pullman Guard з'яўляўся на экранах падчас мінулай інаўгурацыі. На ім Лукашенка па-каралеўску праехаўся праз увесь Мінск, а вітаць яго ў працоўны час сагналі бюджэтнікаў і БРСМаўцаў. Ох, как многолюдно на Октябрьской площади Минска. Я думаю, что зрителям есть возможность не только увидеть собравшихся, но и услышать, как они приветствуют кортеж. Але ж Лукашенка не быў бы Лукашэнкам, калі б і з яго аўтапаркам не здараліся камічныя гісторыі. Напрыклад, у 2017 годзе ён пахваліўся перад падначаленымі тым, што яму далі на тэсціраванне апошнюю мадэль амерыканскага электрамабіля Tesla. Американцы создали суперавтомобиль. Я его так и называю. Молодцы. Tesla создала прекрасный электромобиль. Прислали мне этот автомобиль для тестирования. Во-первых, скорость набирает, что все наши тестируемые автомобили на двигателях внутреннего сгорания, немецкие, остались мгновенно позади все и догнать не смогли. Стартует он как космический корабль и еще мощнее. А праз 2 гады Лукашенка прыйшоў на лінейку ў мінскую школу і расказаў дзецям, што тую самую Теслу падарыў яму асабіста Ілон Маск. У меня есть электрическая машина, знаешь ты, наверное, Тесла, я иногда ее тестирую. Маск подарил. Гэтыя заявы пазней амерыканскі мільярдэр абверг, а Наталля Эйсмонт нягегла апраўдвалася, што Лукашенка насамрэч меў на ўвазе тое, што машыну яму далі непасрэдна з завода. Але ж, як даведаліся расследавальнікі, Тесла коштам каля 110 тысяч даляраў сапраўды была падарункам, але не Маска, а прыдворнага мільянера Мікалая Вераб'я. Аднак аднаго фэйла было мала, і праз некалькі гадоў гісторыя паўтарылася. Летась Лукашенка расказаў, што нямецкі канцэрн BMW прэзентаваў яму маленькі аўтамабіль. Весь мир сегодня, все компании, все. И BMW, как-то они мне подарили первый маленький автомобиль много лет назад. То есть они уже тогда начали делать электромобили. То есть мир нам демонстрирует, куда двигаться. І гэтыя словы аказаліся няпраўдай, бо у BMW заявілі, што аніякіх падарункаў Лукашэнку не рабілі. Але ж у яго акружэнні хапала тых, хто сапраўды рабіў яму каштоўныя прэзенты. У расследаванні Байпола сцвярджалася, што ў асабістай калекцыі Лукашэнкі ёсць шмат шыкоўных аўто, якія з'явіліся дзякуючы набліжаным да яго персанажам. Напрыклад, 3 Роллс-Ройсы падарылі яму бізнэсоўцы Юрый Чыж, Сяргей Цяцерын і Александр Кругленя. Ад асабістай доктаркі Святланы Канашенка Лукашенка атрымаў Бентлі Кантыненталь за 190 тысяч, а сенатар удачы Дмітрый Баскаў прэзентаваў свайму патрону рэтра-аўтамабіль ГАЗ-20 «Перамога» коштам 50 тысяч даляраў. Яшчэ адзін савецкі аўтамабіль ГАЗ-69, які нядаўна трапляў у публікацыю лукашэнкаўскай прэс-службы, кіраўніку Беларусі падарыў згаданы раней мільянер Алексей Алексін. Увогуле, дзякуючы яму, аўтапарк Лукашэнкі папоўніўся як мінімум 9 транспартнымі сродкамі на суму звыш 2 мільёнаў даляраў. Сярод іх былі не толькі машыны, але таксама і матацыклы Харлей Дэвідсан і Ява. На першым ён удзельнічаў у мотапрабегах, а на другім катаў умку па малой радзіме.
Цікава, як усе гэтыя шыкоўныя прэзенты афармляліся дакументальна. Транспартныя сродкі былі аформленыя альбо праз дамову дарэння, альбо праз дамову аб спонсарскай дапамозе службы бяспекі прэзідэнта. Па законе усе шыкоўныя аўто і матацыклы належаць дзяржаве, але ж ці так яно на самай справе вялікае пытанне. Трэба закрануць і яшчэ адзін элемент лагістыкі Александра Лукашэнкі. Гэта яго самалёты. Тут яго парк куды больш сціплейшы, ды і ўвогуле у незалежнай Беларусі было ўсяго 3 барты нумар 1. У 1995 годзе для патрэб першага прэзідэнта быў набыты новы расійскі Ту-154 у віп-кампаноўцы. Замест стандартных 152 крэслаў у ім было толькі 49. І спачатку самалёт быў у бел-чырвона-белай расфарбоўцы, але пасля рэферэндуму яго давялося перафарбаваць. Менавіта на гэтым Ту-154 Лукашенка здзейсніў свой першы візіт у ЗША, а таксама лятаў у Югаславію ў разгар бамбардзіровак НАТО. У нулявыя мадэль папулярнага расійскага самалёта трапіла пад забарону ў Еўропе, бо яны былі занадта шумнымі. Таму ў 2003 Лукашенка перасеў на новы Боинг 737. Аднак на гэтым гісторыя Ту-154 не скончылася. Ім карысталіся розныя міністры. Канчаткова яго спісалі толькі ў 2016 годзе. Доўгі час самалёт спрабавалі прадаць за $2 мільёна, але ахвотных не знайшлося. Таму ў выніку самалёт разрэзалі на некалькі частак і перавезлі ў авіяцыйны музей. Часам прапаганда выкарыстоўвае яго, каб паказаць сціпласць кіраўніка Беларусі. З 2012 года галоўным самалётам для Лукашэнкі з'яўляецца Боинг 767. Гэты борт трапіў у Беларусь не новым. Яго выпусцілі ў 2004 і першыя гады ім карыстаўся прэзідэнт Туркменістана Сапармурат Ниязаў. Але пасля смерці Туркменбашы яго пераемнік адмовіўся ад лайнера, і ў выніку Боинг у камплектацыі VIP трапіў у Беларусь і каштаваў бюджэту каля $100 мільёнаў. За гэта, дарэчы, Лукашэнку давялося оправдываться. И то, что мы купили у туркменской стороны самолет, так вы как человек, белорус, ну, я, конечно, не ваш президент, я далек от того, что вы за меня голосовали, но, тем не менее, я же президент, вы бы сказали, нет, ты не должен бэушный самолет покупать, это престиж страны, ты должен новый купить самолет. А я для того, чтобы сэкономить, поскольку новый самолет 2,5 раза дороже, чем тот, который нам продала туркменская сторона. Чтобы сэкономить год бережливости, понимаете? Это правда. Самалёт мае 4 зоны. Асабісты адсек для Лукашэнкі, перамоўную, сталовую і салон для суправаджэння. Зона Лукашэнкі ўключае кабінет, спальню і туалет з пазалочаным умывальнікам. І тут пра нейкую сціпласць не можа быць і гаворкі. Яшчэ адзін самалёт, якім карыстаецца Лукашенка, гэта больш просты Боинг 737, якому ўжо больш за 20 гадоў. У апошні перыяд абодва лайнеры кіраўніка Беларусі трапілі пад санкцыі, і цяпер запчасткі для Боингаў даводзіцца купляць па шэрых схемах. Таксама Александру Лукашэнку прыпісывалі валоданне бізнес-джетам Гольфстрим G550, які каштаваў больш за $60 мільёнаў. Але ў 2021 годзе борт змяніў рэгістрацыю на расійскую. Сыны Лукашэнкі лятаюць іншым самалётам. Фармальна ён належыць ураду Беларусі, але часцей ім карыстаецца для асабістых патрэб галоўная сям'я Беларусі. Што тычыцца ўнутраных пералётаў, то тут Лукашенка аддае перавагу расійскім верталётам Ми-8 і іх мадыфікацыям. У 2019-м авіаспотары ў аэрапорце італьянскага Мілана сфотаграфавалі верталёт Аўгуста Вестланд, расфарбаваны ў стылі беларускіх урадавых паветраных суднаў. Яго, як сцвярджалася, падарыў Лукашэнку яго даўні сябар Міхаіл Гуцырыю, але пабавіўся ён дарагой цацкай нядоўга, бо ўжо ў 2021 годзе верталёт трапіў пад санкцыі, і з тых часоў кіраўнік Беларусі амаль ім не карыстаўся. Штогод гэтае паветранае судна лятае на тэхабслугоўванне, а большасць часу праводзіць у ангары. Александр Лукашенка, вядомы сваёй хітрасцю, неаднаразова спрабаваў выкарыстаць транспартную тэму ў сваіх палітычных мэтах. Так, апошнія гады ён імкнуўся перасадзіць чыноўнікаў на джылі. Нават быў падпісаны адпаведны указ, які прымушаў дзяржаўныя арганізацыі закупляць толькі машыны айчыннай зборкі. Сам жа Лукашенка не імкнуўся быць у гэтым руху прыкладам, хаця яму неаднойчы дарылі беларуска-кітайскія аўто. Ён працягвае ездзіць на мерседесах, а дзеля яго картэжу працягвае
працягваюць перакрываць мінскія праспекты. У 2022 годзе пасля пачатку вайны ва ўкраіне Лукашенко, каб зрабіць прыемнае Уладзіміру Пуціну, казаў, што разгледзець магчымасць перасесці на аўтамабіль «Аурус», які збіраюць у Расіі і на якім ездзіць яго так званы старэйшы брат. Але ж ад словаў да справы нічога не дайшло, і «Аурусам» Лукашенко карыстаецца толькі падчас паездак на ўсход. На паперы кіраўнік Беларусі нібыта не валодае нічым і пастаянна падкрэслівае сваю сціпласць, а па факце ён і яго сям'я маюць шыкоўныя самалёты і ездзяць на каштоўных аўто, якія аплочваюцца з дзяржаўнага бюджэту. І пакуль Лукашенко заклікае беларусаў да эканоміі, яго апетыты толькі растуць. Нам надо усиливать свое. Импортозамещение, это технологический суверенитет и прочее, прочее. У нас есть сырье, у нас есть технологии, но пусть не самые передовые технологии, в чем-то не самые передовые, но они есть. Я пример провожу. Ну, не на «Мерседесах», поездим 3-4 года, пока их уровня достигнем нынешнего и, может быть, их превзойдем. Ну, у нас же есть компетенции и школы, «Москвич», «Жигули» там и так далее. И они неплохие начали делать автомобили. Ну, как-нибудь мы это переживем.